Што вядома пра новы смяротны прысуд, вынесены ў Беларусі? Чаму Лукашенко крычыць і каму пагражае? А таксама якія прэтэнзіі ён мае да беларусаў, якія пацярпелі ад ураганаў? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Шакуючая навіна. У Беларусі прысудзілі смяротнае пакаранне грамадзяніну Германіі. Інфармацыі па справе няшмат. Мужчыну завуць Рыка Крыгер, ён немец 30 гадоў. На радзіме мае непаўналетняе дзіця. Папярэдне Крыгер быў ваенным урачом нямецкага чырвонага крыжа, а раней працаваў спецыялістам па бяспецы ў аддзеле дзярждэпу ЗША ў Берліне. Няма нават фотаздымкаў Крыгера, толькі вось гэтае селфі ў кепскай якасці. Як і навошта мужчына трапіў у Беларусь, а таксама дзе і калі ён быў затрыманы, невядома. Але судзіць яго пачалі 6 чэрвеня ў Мінску. Прычым абвінавачванні былі вельмі сур'ёзнымі. Незаконныя дзеянні ў дачыненні да агнястрэльнай зброі, прывядзенне ў непрыдатнасць транспарту ці шляхоў злучэння, стварэнне ці ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні, агентурная дзейнасць, наёмніцтва і акт тэрарызму. Выглядае, што справа неяк звязаная з вайной ва ўкраіне. Магчыма, Крыгер пашкодзіў ці спрабаваў пашкодзіць чыгуначныя шляхі. Але гэта толькі здагадкі. Дакладных падрабязнасцяў пакуль няма. Але вынік жорсткі. Па інфармацыі Антона Матолькі, Крыгеру прысудзілі найвышэйшую меру пакарання – расстрэл. Што будзе далей, сітуацыя цікавая. Таксама шмат залежыць ад абставінаў справы. Але папярэдне выглядае, што караць смерцю гэтага Крыгера значыць за лішні раз правакаваць заходнія краіны. Таму больш падобна, што Лукашенко ўзяў чарговага закладніка і цяпер выводзіць гандаль з захадам на новы ўзровень. Прычым выглядае, што зрабіць гэта ўсё планавалася па-ціхаму, бо і пра справу Крыгера, і пра надзвычайны прысуд яму маўчыць і сам Лукашенко, і яго прапаганда. Хаця вырак быў вынесены яшчэ 21 чэрвеня, то бок месяц таму, але за ўвесь гэты час пра гісторыю немца і суд над ім не прагучала ані слова. Гэта вельмі дзіўна, бо БТ кляпае свае прапагандысцкія сюжэты пра затрыманых і па менш сур'ёзных справах. А тут такая гучная інфармацыйная нагода. Але ж не, тут чамусьці поўная цішыня. Ані слова не чуваць і ад Лукашэнкі, які пляжыць захад амаль у кожнай сваёй прамове. Здавалася б, вось табе падарунак, немец, якога абвінавачваюць у тэрарызме ў Беларусі. Але ж не, і з боку Лукашэнкі пакуль таксама маўчанне. Карацей, будзем пільна сачыць за гэтай гісторыяй, бо відавочна, што гэта не канец яе, а толькі пачатак. Лукашенко маўчыць пра гучную справу, але ж не маўчыць пра іншае. Сёння ў яго прайшла вялікая нарада, галоўная частка якой была прысвечаная ўраджаю. І там, як звычайна, Лукашенко даў сабе волю, удосталь адтаптаўшыся на сваіх чыноўніках. Але да таго ён загаварыў і пра ўраган, які пранёсся па Беларусі, назваўшы яго катастрофай і параўнаўшы з вайной. Лукашенко раскрытыкаваў чыноўнікаў, назваўшы агіднай працу па ліквідацыі наступстваў непагадзі ў першыя дні. На яго думку, выразнай вайсковай рэакцыі з боку дзяржавы не было. Зрэагавалі на буру толькі энергетыкі. Лукашенко заявіў, што меў зносіны з міністрамі і чыноўнікамі штодня ў рэжыме допытаў і прызнаў, што людзі крыўдзяцца. Аднак у Лукашэнкі знайшліся прэтэнзіі да жыхароў пацярпелых раёнаў. Люди не хотят понимать, что это чрезвычайная ситуация. Ну, война просто. Только нет стрельбы из автоматов и пулеметов. То же самое, что на войне. И никто не задается вопросом, а что ты сделал для того, чтобы преодолеть эту катастрофу? Лукашенко назваў сапраўднымі мужикамі тых людзей, якія дапамагаюць службам разбіраць завалы. Аднак адзначыў, што ёсць і такія, якія чакаюць, што ўлады вырашаць усе праблемы і пальцам не вырухнуць. И каждый сидит и ждет, что сейчас все подключим. Ладно, для того, чтобы подключить, восстановить линии электропередач, нужны специалисты. Но убрать завалы, подключиться же надо. Это мои претензии как президента к людям. Но ведь если в целом посмотреть, масса недостатков. И вот это наша болезнь, бравурные доклады. Вот там хорошо. Ну зачем вы мне врете? Я же перепроверю, вы же это знаете. Што ж тычыцца жніва, то тут Лукашенко перайшоў амаль на крык. Адна з галоўных праблем – людзі крадуць, прычым крадуць тоннамі. Тут Лукашенко ўжо не стрымаўся. Уже вот по данным милиции в ходе посевной кампании выявлено 142 преступления. В основном воруют топливо. Отрубите руки тем, кто это делает.
Сотрудниками милиции изъято более 50 тонн топлива, 14 тонн зерна ворованного, 17 тонн комбикормов, 7 тонн удобрений. Даже полсотни литров украли средств защиты растений. Ясно, для перепродажи. Так само выказаўся Лукашенко і пра нядаўнія затрыманні дробных чыноўнікаў і кіраўнікоў аграрыяў у Мінскай вобласці. Там сілавікі завялі ажно 29 спраў за хабар, і калі да таго ў затрыманых была нейкая надзея, што пранясе, то цяпер не пранясе дакладна. Бо калі на справу звярнуў увагу Лукашенко, то суды і прысуды будуць паказальнымі і жорсткімі. Также задокументировано 29 фактов получения взяток должностными лицами предприятия АПК. И где эти люди? В СИЗО? Ну и пусть там сидят. Акрамя таго, Лукашенко зрабіў адразу цэлы шэраг вельмі паказальных кадравых прызначэнняў. Ён выбраў сваіх упаўнаважаных прадстаўнікоў у сталіцы і абласных цэнтрах Беларусі. У Мінску гэта ўвогуле красамоўныя персанажы. Адна з самых набліжаных да цела чыноўніц Наталья Качанова і міністр унутраных спраў Курбакоў. У Мінскай вобласці гэта намеснік старшыні ўсебеларускага народнага сходу Косінец і віцэ-прэм'ер Пархомчык. Прадстаўнікамі па Віцебскай вобласці сталі старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Ігор Сергіенка і міністр сельскай гаспадаркі і харчавання Анатоль Ліневіч. За Гомельшчыну будуць адказваць кіраўнік справамі Лукашэнкі Юрый Назараў і намеснік прэм'ер-міністра Анатоль Сівак. А вось Гродзеншчына, якая мяжуе з варожым, на думку Лукашэнкі, захадам, будуць займацца выключна сілавікі. Дзяржаўны сакратар Рады бяспекі Вальфовіч і старшыня камітэта дзяржкантролю Герасімаў. На Магілёўшчыну прызначылі кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрыя Крутога і былога віцэ-прэм'ера Леаніда Зайца. А ў Брэсце і вобласці прадстаўнікамі будуць былы віцэ-прэм'ер і памочнік па Магілёўшчыне, а цяпер сенатар Міхаіл Русы, а таксама старая баявая сяброўка Лукашэнкі, якую ён нядаўна зноў вярнуў ва ўладу, Наталья Пяткевіч. Праўда, адразу жа ўсе гэтыя прызначэнцы атрымалі ад Лукашэнкі парачку пагрозаў авансам, калі вобласці не справяцца з уборкай ураджаю. Это я говорю для Комитета государственного контроля, помощников и уполномоченных по областям. 2 дня на раскачку, а потом жесточайшее наказание. Мне не пишите, по результату напишите. Вы знаете, что делать. Я почему так жестко ставлю вопрос? У нас сельское хозяйство не частное. Ну и персонального выспятка Лукашенко выписал министру. Процветает воровство, но это мы спросим с милиции и с министра. Больше повторять никто не будет, никакого воровства быть не должно. Не дай бог кто-то залез в государственный карман или предприятие, тоже знаете, что делать. Апальны чыноўнік з'явіўся на публіцы. Нагода, праўда, невясёлая. У Мінску прайшло пахаванне вядомага колішняга футбаліста і трэнера, а таксама футбольнага функцыянера Міхаіла Вергіенкі, які памёр на 75-м годзе жыцця. На ім заўважылі чыноўніка, які цяпер вельмі рэдка з'яўляецца ў публічнай прасторы. Развітацца з легендарным спартсменам прыйшоў былы прэм'ер-міністр Беларусі Сергей Румас. Гэта не дзіўна, бо з 2011 па 2019 гады Румас па сумяшчальніцтве з іншымі высокімі пасадамі быў таксама і кіраўніком Беларускай федэрацыі футбола. Але ж цяпер Сергея Румаса не бачна нідзе, таму любы яго выхад у свет гэта падзея і пацверджанне таго, што ён а. застаецца ў Беларусі і б. застаецца на волі. Бо апошнім часам лёс у некалі высокага чыноўніка даволі няпросты. Нагадаем, што Румас правёў на пасадзе прэм'ер-міністра 2 гады, але Лукашенко зняў яго проста перад самымі прэзідэнцкімі выбарамі 20-га. Чыноўнік быў адпраўлены ў адстаўку ў чэрвені, менш чым за 2 месяцы да выбараў. Пасля фальсіфікацыі пратэстаў 20-га Румас не выказваўся, але ж даваў зразумець сваю пазіцыю. Напрыклад, яго жонка выклала іх з мужам сумеснае фота на фоне пратэстоўцаў з намёкамі на падтрымку народа. Гэтых намёкаў было дастаткова, каб нядаўні прэм'ер быў западозраны ў самым страшным граху ў беларускай сістэме – нелаяльнасці да Лукашэнкі і трапіў у жорсткую апалу. Нават хадзіла інфармацыя пра крымінальную справу, якая была скіраваная супраць чыноўніка.
Нейкі час Румас правёў за мяжой, у тым ліку і ў Великабрытаніі, але ў выніку вярнуўся на радзіму. Саджаць яго ўсё ж не сталі, магчыма, чыноўнік праслізнуў мімо турмы, бо ўсё ж маўчаў. Ён ніяк не выказваўся публічна ані пра пратэсты, ані пра дзеянні Лукашэнкі і яго сілавікоў. Да апазіцыі таксама не перамятнуўся, можа быць, таму яго і пашкадавалі. У выніку, праўда, Румас моцна страціў у грошах і абнуліў усю сваю номенклатурную вагу ў беларускай сістэме. І цяпер, так і не знайшоўшы за 4 гады работы, якая б адпавядала яго кваліфікацыі і ўзроўню, ён пераседжвае складаныя часы на фармальнай пасадзе у медыцынскім цэнтры, які належыць яго жонцы Жанне. Страшныя лічбы. Больш за 100 смерцяў на беларускай мяжы. Стала вядома, колькі загінулых за 2,5 гады мігрантскага крызісу, які па сёння цягнецца на межах Беларусі з краінамі Еўрасаюза. За ўвесь гэты час загінулі найменш 126 чалавек. Найбольш частымі прычынамі смерці мігрантаў былі пераахаладжэнне і знясіленне з-за працяглага знаходжання ў лесе на памежнай тэрыторыі. 11 целаў знайшлі ў рэках, якія мігранты спрабавалі пераплысці, мяркуючы, што гэта больш просты шлях, чым штурм памежнага плота. 5 чалавек загінулі ў аўтакатастрофах. Машыны, якімі кур'еры спрабавалі іх перавезці, траплялі ў аварыі ў спробе схавацца ад паліцэйскіх ці памежнікаў. У некаторых выпадках людзі паміралі пасля так званых пушбэкаў, гвалтоўных прымушэнняў мігрантаў вярнуцца ў Беларусь. Не ўсе целы ўдалося апазнаць, сваякі многіх загінулых не знойдзены і па сёння. Акрамя таго, не менш за 9 жанчын згубілі дзіця, страціўшы цяжарнасць падчас спробаў перайсці мяжу. Прычым, на жаль, гэта не канчатковая лічба, бо беларускія ўлады працягваюць спрыяць гэтаму крызісу. Лукашенко адкрыта кажа, што мігранты будуць працягваць штурмаваць мяжу з беларускай зямлі. Праўда, беспакарана дапамагаць мігрантам могуць толькі лукашэнкаўскія вайскоўцы і спецслужбы. Для простых беларусаў сітуацыя радыкальна іншая. Журналісты партала «Зеркало» адшукалі матэрыялы з суда над брэсцкім таксістам, які за $300 адвёз 5 сірыйцаў з Мінска ў Брэст. Гэтыя пасажыры збіраліся нелегальна пераходзіць мяжу, і таксіст пра гэта ведаў. У выніку машыну спынілі, усіх затрымалі, а на беларуса завялі крыміналку за садзейнічанне незаконнай міграцыі, здзейсненай групай асоб па папярэдняй змове. Гэта лічыцца цяжкім злачынствам, і ўвесь час следства беларус знаходзіўся ў СІЗА. Вырак суда 3,5 гады калоніі і штраф 4000 рублёў. Працяг тэмы пра патоп у Мінску. У падземным паркінгу на вуліцы Коласа патанулі 14 аўтамабіляў. Выглядала паркоўка вось так. Вада даходзіла ажно да лабавога шкла. Ратавальнікі адпампоўвалі ваду, але колькі машын з 14 засталіся ў працоўным стане, пакуль невядома. Інавацыі па-беларуску. У Быхаве мясцовыя газаўшчыкі прыдумалі пераносны вечны агонь. Цяпер перад ускладаннем кветак чыноўнікамі да помнікаў у рэгіёнах туды спачатку прыязджаюць работнікі прадпрыемства «Быхаўгаз» і наладжваюць патрыятычную канструкцыю. Ставяць газавы балон, працягваюць гумовы шланг і падключаюць гарэлку з чырвонай зоркай на зялёным фоне. Вось такі партатыўны патрыятызм. Вось такія навіны. Не забывайцеся, што ўвечары нядзелі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. Стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.